Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Привітання усім, сябри. Рмо, погляди, Буслик, мы принесли все, что то попросил. Так, дай подумать. Присмаки тут, чай тут, наш комп'ютер тут. Але, здається, чогось усе одно не хапає. Думай, Буслик, думай. Вспоминай, что я ще тобі перелічував. Ой, да думаю, я думаю. Вспомнив. Рмо, что? Топа, я ще говорив, що треба принести мед. Так ладно, як гэта я на мед забылася. А где взять мед? Кто бы сказал? Сказав, але я забився. Ну даешь, Буслик. Добре, пойдем пошукаем. Мед може бути на кухні, ті у покойчику Топи. Добре, тоді я на кухню, а ти у покойчик. Так. Добрый вечер, сябры. Хаця, які ён добры. Нешта здарылася з маім камп'ютарам. Яшчэ учора працаваў, калі я яго Топу пакінуў. А сёння не працуе і ўсё. А ён не вельмі патрэбны. Так, пайду яшчэ раз падумаю, што з ім можна зрабіць. Так. Рыся, я знайшов. Малайчина, Буслик, став на стол. Так, цяпер, здаецца, ўсё на месцы. Можна клікаць Цімыча. Рмо, я яшчэ успомнила. Што? Топа яшчэ просил принести новую машинку. Машинку? А навошта яна Тимофею? Ён же не маленькі, каб з машинкамі гуляць. Топа сказал, Тимыч може отнести яе своему молодшему братику. Так что я побегла за машинкой, а ты почакай тут. Добре. Так, буду вспоминать, что Топа на словах просил Тимычу передать. Так, дорогий сябар, я вельмі рады, что ты у мяне ёсць. Ну не працуе, хоць плач. Ой, уечки! Тимыч, не трэба плакаць. Гэта маленькія плачуць, такія, як я. Прывітанне, сябар. Добрый вечер. Ты перадумал плакать, Тимыч? А то я, глядячи на тебе, я и сам могу заплакать. И тогда забудуся на усе словы, якія повинен тебе от Топы передать. Ого, а што за словы? І чаму Топа сам не прыйшоў, калі хоча са мной пагаварыць? Ой, Тимыч, почекай хвилиночку. Зараз вернется Рыся, и мы зробимо все по порядку. Ось, принесла, Рмау. О, Тимыч, ты уже тут? Привітанне. Добрый вечер. Калі ўсе на месцы і Тимофей тут, можем пачынаць. Што пачынаць? Ой, зараз усе зразумееш. Тимофей, уяві, што гэта гаворыць Топа. Давай, Буслик. Ой, дорогий сябар Тимофей, я вельмі рады, што ты ў мяне ёсць. Я таксама рады з табой сябраваць, Буслик. Мау, Тимыч, гэта не Буслик з табой зараз размаўляе, а Топа. Прабачце, крыху разгубіўся. Я таксама вельмі рады з табой сябраваць, Топа. Буслик, працягвай. Ой, Тимофей, частуйся, калі ласка, прысмакамі. Абавязкова пакаштуй мядку, ён вельмі салодкі. Дзякуй вялікі. Цяпер пра камп'ютар гавары і пра машынку. Ой, ды памятаю я. Карыстайся, калі ласка, нашим камп'ютарам. Так, бяры, Тимыч. Топа з намі дамовіўся, што мы табе наш камп'ютар саступаем. Ого, але ж... Чакай, Тимыч, гэта яшчэ не ўсё. Бяры яшчэ машынку Топы. Яна амаль новенькая. Ты можаш аднесці яе свайму братику. Давай, пачынай частавацца, Тимыч. Калі будзе занадта салодка, у нас ёсць чай. Сябры, мне вельмі прыемна, што вы пра мяне так паклапаціліся. Ой, гэта не мы, гэта Топа. Мы толькі крыху яму дапамаглі. Але з чаго Топа вырашыў наладзіць мне такі прыём? З прысмакамі, чаем і падарункамі. А вось цяпер самае галоўнае. Рмау. Буслик, гавары. Ой, юечки. Давай ужо. Я у сэнсе Топа. Спадзяецца, што ты на яго не крыўдуеш.
А что, повинен? Ага, от топа вчора випадково звалив со стола твой комп'ютер, мам. Вось оно что. Тимофей, а ти даруєш топу? Я не спеціально, так випадково отрималося. Вядома, дарую, сябры. Толькі ўсё трэба было зрабіць значна прасцей. І як? Калі штосьці здарылася з чужой рэччу, трэба ва ўсім сумленна прызнацца гаспадару. Чым хутчэй, тым лепш. І папрасіць прабачэння. Але топа баяўся, што ты яму не даруеш. Дарэмна баяўся. Усё ў жыцці здараецца. Але я столькі часу марна страціў, пакуль спрабаваў разабрацца, што адбываецца з маім камп'ютарам. Мам, а калі б ты адразу ведаў прычыну? Ці сам бы адрамантаваў, ці аднёс у рамонт. Топа хацеў як лепш, прысмакі табе перадаў, мёду не пашкадаваў і амаль новую машынку. Вось бачыце, сябры, аддаць прысмакі і цацкі значна прасцей, чым папрасіць прабачэння. Але так і надо рабіць. Тимыч, даруй, калі ласка. Можаш усё сабе пакінуць. Я і так больш ніколі не буду. Топа, хадзі сюды, я не злуюся. Не пойду, мне сорамна. Хадзі лепш ты сюды, Тимыч, і камп'ютар бяры. Я тут адвёрткі прынёс. Можа, у нас адрамантаваць яго атрымаецца. Добра, іду. Сябры, спадзяюся, вы зразумелі, як сябе паводзіць у такіх сітуацыях. Зразумелі, мам. Цяпер запомнім, што трэба сумленна ва ўсім сазнавацца. Тады я пайшоў, а вы пакуль пачастуйцеся і паглядзіце з гледачамі мультфільм. Тимофей з топом працуюць. Мне здаецца, у іх усё атрымліваецца. А нам зараз час рыхтавацца да адпачынку. Рмаў, хуценька бяжым мыць тварыкі, чысціць зубкі ды класціся ў ложачкі на мяккія падушачкі. Добраноч, дзяўчынкі і хлопчыкі. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая куда далекий. Сбегли зайки все в леске, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, каски все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.